У ефірі новини Вітебської області, у студії Марія Декан. Вітаю вас. Напередодні Дня Конституції дыялогавая пляцоўка «Белая Русь. Опора президента» адбылася ў Новополацку. Старажытны центр праваслаўя. 900 гадоў спаўняецца Полацкаму Спаса-Еўфрасініўскаму манастыру. Да паводкі гатовыя. Пытанні бяспекі абмеркавалі на пасяджэнні абласной камісіі па надзвычайных сітуацыях пры Віцебскім аблвыканкаме. Лыжная акрабатыка. У горадзе над Дзвіной завяршылася адкрытае першынство Віцебскай вобласці па фрыстайле. Напередодні Дня Конституції дыялогавая пляцоўка «Белая Русь. Опора президента» прайшла ў Новополацку. Яна аб'яднала звыш сотні беларусаў з актыўнай грамадзянскай пазіцыяй. Дыскусія пра важнае, любоў і павагу да радзімы, яе гісторыі, традыцыі і законаў разгарнулася на пляцоўцы горадаўтваральнага нафтаперапрацоўчага прадпрыемства. Сярод спікераў кіраўніцтва завода, горада, а таксама абласнога аддзялення партыі «Белая Русь». Абменьваліся не толькі думкамі, але і сімвалічнымі падарункамі, кнігамі «Наш прэзідэнт» і сімвалы суверэннай Беларусі. Апошняя ішла ў камплекце з партыйнымі білетамі. Напередодні Дня Конституції іх атрымалі 40 новых членаў Белой Руси. В этой книге отражены яркие страницы летописи нашего государства. Тот путь, который мы прошли, как мы становились как государство, как общество, как работали, как создавали то, что сегодня имеем. Эта книга, несомненно, должна стать для нас всех уроком и тем, как нам жить дальше и развивать нашу крепкую страну. Обсудили становление нашей страны, обсудили, каким образом сработала экономика в 2024 году. Нам есть чем гордиться. И цифры говорят сами за себя. Это положительные темпы роста и валового внутреннего продукта, и общего объема товарооборота, и повышение пенсий, повышение номинальной и реальной заработной платы. Это все то, о чем нужно говорить людям, и посыл для того, чтобы было что обсуждать им в своих коллективах. Дзень Канстытуцыі Беларусь адзначыць у суботу 15 сакавіка. Тэматычныя мерапрыемствы стартуюць загадзя і ахопяць усю краіну. Па добрай традыцыі на працягу тыдня юным беларусам ва ўрачыстай абстаноўцы будуць уручаць нацыянальныя пашпарты і друкаваныя экземпляры асноўнага закона краіны. 2025 асаблівы для праваслаўнага свету. 900 год спаўняецца Полацкаму Спаса-Еўфрасініўскаму манастыру. Штогод святыя мясціны Беларусі прывабліваюць вялізную колькасць вернікаў з усяго свету. У першы месяц лета цэнтрам урачыстасці стане самы старажытны горад Беларусі. Як ідзе падрыхтоўка да святкавання, раскажам у наступным рэпартажы. Полацкі Спаса-Еўфрасініўскі манастыр – адзін з найстаражытнейшых цэнтраў праваслаўя на тэрыторыі Беларусі. Жыццё тут ідзе сваёй чаргой. І, як кажуць насельніцы, першым падарункам да 900-годдзя стала адкрыццё пасля рэстаўрацыі Спаса-Праабражэнскага храма. Культавы будынак – унікальны аб'ект полацкай школы дойлідства. 90% сцен храма упрыгожваюць старажытныя фрэскі. Убачыць іх зараз можа кожны. Прыязджаюць у манастыр з усяго свету, каб дакрануцца до духовной спадчыны белорусской земли. Была сложная ситуация у нас в жизни, и когда было сложно, мы пришли сюда. Тогда мы пришли вдвоем, сейчас мы ходим втроем. Слезы накатывают, есть ощущение. Вот именно эта обитель Ефросинии Полоцкой, она для меня с самого детства очень важна. Здесь служит в этой епархии мой дядя. И я в детстве, мы всегда приезжали, он всегда привозил нас сюда. Ну, собственно, вот такую традицию я взял для своей семьи. И это покровительница нашей земли. Это очень важно помнить об этом, очень важно молиться ей и, конечно же, с верой уповать на ее заступничество.
Да 900годдзя ў манастыры рыхтуюцца з асаблівай цеплынёй. Асноўныя святкаванні аб'яднаюць вернікаў у старажытным горадзе Беларусі 4 і 5 чэрвеня. У гэтыя дні праваслаўны свет аддае даніну павагі Еўфрасіні Полацкай, нябеснай заступніцы Беларусі. Падрыхтоўка ўжо пачалася. У Крыжаўзвіжанскім саборы устанавілі будаўнічыя арыштаванні. Спецыялісты прыступілі да касметычнага ремонту інтэр'еру. Адказныя за абнаўленне імкнуцца далікатна падыходзіць да працы, каб не порушить жыццё монастыра. Работы ведутся во всем монастыре. В основном это благоустройство. Ну и в общем, все благоустройство и порядок в монастыре, все за нами. Работается уже много лет, привыкли. Работы много, всегда разная. От строительства до сенокосов. Працягваецца ўзвядзенне трапезнай. Пад адным дахам будзе прасфорная, малочная кухня, склады харчаблока, нарыхтоўчыя цэхі. Насельніцы манастыра не проста назіраюць, як ідзе абнаўленне, дапамагаюць малітвай, працай і талентамі. Преподобная матушка Ефросиния пользуется этим местом, владеет им, руководит им. Мы это очень тонко ощущаем. Все под ее мудрым руководством здесь происходит. Каждая сестра участвует в подготовке. И все наши силы направлены только для того, что как бы прославить Бога в этот день особенно, прославить преподобную. Ремонты, где только можно. Сестры в издательском отделе, там несколько книжечек готовят к изданию, чтобы именно вот этот праздник осветить и историю обители с древности до теперешнего дня, подробненько рассказать. Ну и внутреннее состояние каждой души – это уже подготовка к такому торжеству каждой сестры. Турысты і паломнікі знаходзяць тут суцяшэнне і падтрымку. Еўфрасіню Полацкую просяць, кожны аб сваім, вельмі асабістым і патаемным. Вядзецца летапіс цудаў, якія адбыліся па малітвах святой. І гэта некалькі паўнавартасных тамоў, гісторыі людзей, якія на сабе адчулі магутнасць сілы веры. Марыя Дзекан, Марына Рамановская, Михаил Христофоров, Полацк. Усе службы паўночнага рэгіёну гатовы да веснавой паводкі і пажаранебяспечнага сезона. Надзённыя пытанні бяспекі насельніцтва абмеркавалі на пасяджэнні абласной камісіі па надзвычайных сітуацыях пры віцебскім аблвыканкаме. Паводле папярэдніх ацэнак сіноптыкаў, вясновае разводдзе сёлета чакаецца невысокім, а максімальныя ўзроўні вады прагназуюцца ніжэй за сярэднія шматгадовыя значэнні. Тым не менш, вясновая паводка – перыяд небяспечны. Летась у Віцебскай вобласці былі зафіксаваны падтапленні ў некалькіх раёнах. Дзякуючы аператыўнай рабоце службаў сур'ёзных наступстваў удалося пазбегнуць. Сёлета ратаўнікі сумесна з іншымі службамі падрыхтоўку да паводкі пачалі загадзя. Правялі неабходныя работы, рамонт гідратэхнічных збудаванняў, а таксама створаны аварыйныя брыгады, якія будуць кругласутачна маніторыць сітуацыю. И видим проблему в другом. На всей территории республики относительно сухо уже по республике зарегистрировано более 700 выжиганий сухой растительности, из них 56 лесных пожаров. На нашей территории области уже зафиксировано 3 в Аршанском и Бешенковичском районах. 1 человек погибший, 5 травмированных из-за выжигания сухой растительности, порядка 31 строения уже потеряно, 28 повреждено. Поэтому в преддверии таких погодных условий предупреждаем граждан о правилах выжигания сухой растительности, сжигания мусора, а также об ответственности. И в этом направлении соответствующие субъекты профилактики будут активно работать. Улічваючы пацяпленне, яшчэ адно актуальнае пытанне для ратаўнікоў – купальны сезон, які можа распачацца раней звычайнага. Каб адпачынак жыхароў рэгіёна быў бяспечным і камфортным, спецыялістам неабходна будзе ачысціць вадаёмы і прывесці пляжы ў адпаведнасць з патрабаваннямі бяспекі. Дарэчы, рэйды па месцах масавага адпачынку будуць рэгулярнымі. Небяспечнае хобі. 6 па 9 сакавіка на вадаёмах Віцебскай вобласці патанулі 12 чалавек. Трагедыі адбыліся ў Віцебскім, Браслаўскім, Міёрскім, Пастаўскім, Ушацкім, Гарадоцкім і Чашніцкім раёнах. Яшчэ 7 удалося выратаваць. Сітуацыя на акваторыях рэгіёна застаецца надзвычай вострай. Пры плюсавых тэмпературах паветра лёд актыўна разбураецца. Зараз яго таўшчыня не дазваляе бяспечна выходзіць на вадаёмы. Ратаўнікі ў чарговы раз заклікаюць насельніцтва быць максімальна пільнымі, а рыбакоў адмовіцца ад любімага занятку.
Спасатели настоятельно рекомендуют отложить подледную рыбалку до следующей зимы и в настоящее время ни в коем случае не выходить на лед. Безусловно, родителям следует еще раз напомнить своим детям, что выход на лед опасен для жизни. Ни при каких обстоятельствах нельзя пробовать его прочность прыжками и ударами ног. Спасатели призывают граждан к сознательности и личной ответственности за сохранение своей жизни и своего здоровья. Супрацоўнікі МНС і арганізацыі ратавання на вадзе ва ўзмоцненым рэжыме праводзяць прафілактычныя рэйды на рэках і азёрах вобласці. Папярэджваюць рыбакоў пра небяспеку, каб пазбегнуць трагічных выпадкаў. У Докшыцах загінуў пешаход. Дорожно-транспортное здарэнне адбылося вечарам у суботу. 53-гадовы вадзіцель іншамаркі наехаў на 77-гадовую жанчыну, якая па папярэдняй інфармацыі рухалася па цэнтры дарогі. Ад атрыманых цялесных пашкоджанняў пешаход памерла на месцы здарэння. Дарэчы, усяго на дарогах Віцебскай вобласці за мінулыя выхадныя зарэгістравана 48 дорожно-транспортных здарэнняў з матэрыяльным уронам. Затрымана 17 нецвярозых і 35 бяспраўных вадзіцеляў. Да адміністрацыйнай адказнасці за парушэнне правілаў дарожнага руху прыцягнута больш за 300 пешаходаў. Супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі заклікаюць быць максімальна уважлівымі і акуратнымі і нагадваюць пра выкананне вадзіцелямі і пешаходамі правіл дарожнага руху. За хабар садзейнічала камерцыйным структурам. Пракуратура Дубровінскага района падтрымала дзяржаўнае абвінавачванне ў судзе па крымінальнай справе. Яно было накіравана ў суд Віцебскай вобласці ў дачыненні да службовай асобы аднаго з прадпрыемстваў района. Жанчыне інкрымінавана атрыманне хабара ў буйным памеры, у тым ліку паўторна. Согласно материалам дела, 42-летняя обвиняемая в 2 этапа в марте и июне 2024 года от представителя коммерческой организации приняла взятку в размере $3000 США и 300 тысяч российских рублей за благоприятное решение вопросов, входящих в ее компетенцию, в том числе за включение данной организации в список контрагентов, которым предприятие реализует льняную продукцию. Она же в июле 2024 года от представителя другой коммерческой организации получила взятку в размере $1000 США за решение вопросов по дальнейшей реализации льняной продукции. В судебном заседании обвиняемая вину признала в полном объеме. Женщине назначено наказание в виде лишения свободы на срок 4 года со штрафом 400 базовых величин. Суд отсрочил исполнение основного наказания на 3 года. Прысуд уступіў у законную силу. Шчупак не ловіцца. Забарона на лоўлю шчупака звычайнага ўведзена ў рыбалоўных угоддзях Віцебскай вобласці да 23 красавіка. У перыяд забароны выпадкова злоўленага шчупака неабходна неадкладна выпусціць непасрэдна ў месцы лоўлі. Парушэнне забароны цягне адміністрацыйную адказнасць і штраф ад 10 да 30 базавых велічыняў. Дадаткова давядзецца аплаціць шкоду ў памеры 9 базавых велічынь за кожную вылаўленую рыбу. У выпадку прычынення шкоды на суму ад 100 базавых велічынь надыходзіць крымінальная адказнасць. Забарона на лоўлю шчупака падчас нерасту – гэта важная мера для захавання біяразнастайнасці вадаёмаў Беларусі. Шчупак адыгрывае ключавую ролю ў экасістэме, рэгулюе колькасць іншых відаў рыб. Калі папуляцыя шчупака скароціцца, гэта можа прывесці да дысбалансу ў водным асяроддзі. Ласкавы сакавік. Рэкорды цяпла за ўсе гады метэаназіранняў абнавіліся ў Віцебску, кажуць сіноптыкі. Каля тыдня ў паўночным рэгіёне паветра праграваецца ледзь неяк у пачатку мая. Мінулая зіма таксама выдалася надзвычай цёплай і маласнежнай. Толькі ў лютым 2,5 тыдні ў Віцебскай вобласці гасціла сапраўднае зімовае надвор'е. Тэмпература паветра гэтай зімой была вышэй за звычайную, а вось ападкаў выпала на трэць больш нормы. Хаця ўстойлівае снежнае покрыва сфарміравалася позна, толькі ў лютым, і праляжаў снег усяго толькі каля месяца, замест звычайных 3. І растаў амаль на 3 тыдні раней звыклага часу. Сакавік увогуле пачаўся як красавік-май, нават з навальніцы, але ці надоўга гэта цяпло? Уже около недели прогретый воздух со Средиземного моря обеспечивает нам повышенный температурный фон. Теплее всего было в период с 6 по 9 марта. Среднесуточный фон превышал климатическую норму на 5-12 градусов, а днем воздух прогревался до 13-16 со знаком плюс. Такие температуры характерны для конца апреля, начала мая.
В Витебске обновились рекорды тепла за все годы метеонаблюдений. В этом году Витебск встретил весну необычным для этой поры явлением. 4 марта около 23 часов над областным центром прошла гроза с ливнем, раскатами грома и градом размером 6 мм. В начале весны грозы бывают редко. За многолетний период, начиная с 1936 года, мартовские грозы отмечали всего 10 раз. А за последние 25 лет гроза в марте в Витебске отмечалась в 2008 и в 2012 годах. Однако раннее тепло, как правило, недолгое. По прогнозу, март ожидается лишь на 1-2 градуса выше нормы. Норма 0-1 градус, а значит, возврат холодов не заставит себя ждать. Па папярэднім прагнозе сіноптыкаў Віцебска Аблгідрамета ў чацвер месцамі па вобласці паветра прагрэецца да 17 градусаў, але да канца тыдня цяпла стане значна менш. Пройдуць дажджы і мокры снег, а ў нядзелю ноччу магчымы замаразкі, месцамі пры праясненнях нават да мінус 10 градусаў. Так што ў сакавіку працягнецца барацьба цяпла і холаду. Лыжная акрабатыка. У горадзе над Дзвіной завяршылася адкрытае першынство Віцебскай вобласці па фрыстайле. Спаборніцтвы сабралі каля 70 удзельнікаў, якія прадстаўлялі Мінск, Гомель і абласны цэнтр. Як праявіла сябе маладое пакаленне фрыстайлістаў на гарналыжным схіле ў гарадскім пасёлку Руба, даведаўся Сергей Мисурагін. Алімпійскі від спорту, у якім беларусы дабіліся значных поспехаў на сусветнай арэне, у паўночным рэгіёне развіваюць з 2017 года. За гэты час на схіле ў гарадскім пасёлку Руба мадэрнізавалі базу падрыхтоўкі фрыстайлістаў і гарналыжнікаў. Тут усталявалі сістэмы відэаназірання і сігналізацыі, вакс-кабіны, мачта асвятлення. З новым абсталяваннем дапамаглі партнёры. Новы снегаход з'явіўся дзякуючы здзюшарбу ФСТ «Дынама», а за снежным генератарам дапамаглі сталічныя калегі. На гарналыжным спуску сёлета установили трамплин. Гэта будзе спрыяць больш грунтоўнай падрыхтоўцы юных атлетаў. Удалось нарастить 80-сантиметровый слой снежного покрова. Но, к сожалению, погодные условия вмешались в наши планы, поэтому так случилось, что этот слой очень быстро растаял. Но вместе с тем труда очень было много вложено, и труда, и финансовых затрат. Я думаю, в следующем году мы сделаем работу над ошибками, и будет гораздо все лучше. Мадэрнізаваны трэніровачны лагер і снежную трасу юных лыжнікаў і фрыстайлістаў ацаніў і галоўны трэнер нацыянальнай каманды па фрыстайлу Александр Пенігін. Віцебская вобласць стала другім рэгіёнам у краіне, дзе лятаючыя лыжнікі могуць трэніравацца і ўдасканаліваць сваё майстэрства ў натуральных умовах, і дапамога з боку федэрацыі будзе працягвацца. Для нас этот регион очень важный, и уже сейчас спортсмены Витебской области добились высоких результатов, и впервые один спортсмен завоевал звание кандидата в мастера спорта, что очень отрадно. Прыжки на батуте, на лонже, прыжки на лыжах в воду в центре фристайла – это важный аспект, но все-таки фристайл – это зимний вид спорта, когда нужно хорошо владеть лыжами. Этот склон, он дает именно то, что юные спортсмены осваивают горнолыжную подготовку, осваивают те прыжки, осваивают уже конкретно на том склоне, который был сделан силами тренеров-специалистов при поддержке руководства Витебского областного центра Олимпийского резерва по зимним видам спорта. И склон максимально приведен в соответствии с международными параметрами для проведения таких прыжков. Юные спортсмены, а гэта 11-гадовыя юнакі дзяўчынкі, не выкарыстоўвалі трамплін, рабілі прамыя скачки. Гэта таксама патрабуе координации и адпаведнай падрыхтоўкі. Детишки, которые занимаются фристайлом, они любят вот этот драйв, любят этот адреналин. И, наверное, немного места у нас сейчас в республике осталось, где есть вот кусочек зимы, несмотря на то, что сейчас на улице плюс 12. Трасса здесь хорошая, но есть только один минус, потому что тает снег быстро и неудобно. Тут с утра был очень сильный лед, и всем было тяжело тормозить. Трасса очень неплохая, но если бы было бы подъемник поставили, было бы вообще супер. Сёлетняя зима была маласнежнай, паўнацэннага спаборніцкага сезону у фрыстайлістаў не атрымалася, але рукі ніхто не апускае. Ужо ў наступным годзе лыжныя акрабаты мараць апанаваць лыжны схіл на ўвесь зімовы перыяд. Сергей Мисурагін, Артём Варзоў, навіны, Витебск.
Футбольны клуб «Віцебск» выйшаў у паўфінал Кубка Рэспублікі Беларусь. У двухматчавым супрацьстаянні падапечныя Сергея Ясінскага зламалі супраціўленне Слуцка. У стартавым паядынку нашы землякі абыгралі саперніка з лікам 2-0, а матч у адказ завяршыўся безгалявой нічыёй. На наступнай стадыі розыгрышу сапернікамі нашых землякоў могуць стаць Нёман, Торпеда Белас ці МЛ Віцебск. У хакейным чэмпіянаце стартавалі матчы за Кубак Прэзідэнта. У стартавым матчы плэй-офф аршанскі «Лакаматыў» на выездзе уступіў у авертайме сталічнаму юнацтву 5-4. У сваю чаргу хакейны клуб «Віцебск» дабіўся першай вікторыі ў накаунт-раундзе. У домашнім матчы з Брэстам «Мядзведзі» прайгралі першы перыяд 1-0. У другім закінулі 4 безадказныя шайбы ў вароты саперніка, а завяршыўся паядынак з мінімальнай перавагай гаспадароў 4-3. Долучайтеся до наших суполок у социальных сетках и мессенджерах. Подписывайтесь на YouTube-канал телерадиокомпании «Витебск». Тут можно переглядеть любимые программы, поделиться новинами с сябрами и покинуть свои отгуки. На гэтым выпуск новин завершены. Я с вами развітваюся. Убачимся у эфиры. По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки в области будет воблачно с прояснениями. Ночью переважно без опадков. Днем на большей части территории короткочасовые дожди. Ночью и раніцей местами слабый туман. Ветер паўднёвы, паўднёва-заходний 4-9. Днем местами порывы до 12 метров за секунду. Температура повітря ночью +1, +6, днем +11, +16. У Витебску облачно с прояснениями, ночью без истотных опадков. Днем короткочасовый дождь. Ветер паўднёвы, паўднёва-заходний 4-9 метров за секунду. Температура повітря ночью +3, +5, днем +12, 14, вышэй за 0.